У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, подчас гэтай святой мши молимся за померлых Марию и Эдварда Выростка, за померлого Романа Казацкого, помолимся за померлую Марию и Антона Бурдукевич и всех померлых семей Бурдукевич, Гевойна, Бычинских, Попковских, Сидоренко и Булаш. Просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся всем грудному и думкою, словом, учинком. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заусёды усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, владыка небесный, Боже, вышел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь.
помолимся. Усемогутний, вічний Боже, Ти щодро даєш усім, хто Тебе просить. Больш, чим і не заслуговують і жадають. Будь до нас милосердний, пробач нам грехи, які непокоїть наше сумління, а так само дай нам то, об чим просить Тебе ми не одважуємося. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить, у єдності Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Амин. Сідайте. Читання книги Буття. «І сказав пан Бог, недобра, каб чалавек быў адзін, ствару адпаведную яму дапамогу. Пан Бог учыніў з зямлі ўсіх звяроў палявых і ўсіх птушак нябесных і прывёў іх да Адама, каб убачыць, як ён назаве іх. І як Адам назваў кожную жывую істоту, такім і было яе імя. І назваў Адам імёнамі сваімі усякую жывёлу, птушак нябесных і усякіх звяроў палявых, але для чалавека не знайшлося адпаведнай яму дапамогі. Тады пан Бог спаслаў на Адама глыбокі сон. А калі той заснуў, вынуў адно з рэбраў ягоных, а месца тое закрыў целам. Потым з рабра, узятага з Адама, збудаваў пан Бог жанчыну і прывёў яе да Адама. І сказаў Адам: «Гэта косць ад касцей маіх і цела ад майго цела. Яна будзе названа жанчынай, бо ад мужчыны была ўзята. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і мацю сваю і прылепіцца да жонкі сваёй, і стануць яны адным целам». Гэта Слова Божае. Читання послання до Гавріїл. Брати, ми бачимо Єсуса, який був мало менший ад аньолів, увечаний славою і пошаною, бо спознав смерть
каб з ласкі Божай за ўсіх пакаштаваць смерці, бо належана, каб той, дзеля якога ўсё і праз якога ўсё, які прывёў да славы многіх сыноў, учыніў дасканалым праз цярпенне правадыра, збаўлення іхняга, бо і той, хто асвячае, і тыя, каго асвячаюць, усе ад адзінага. Гэтай прычыны ён не саромецца назваць іх братамі. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Коли мы любим один одного, то Бог живе у нас, и любовь Ягоная у нас досконалая. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час падышлі фарысеі да Езуса і, выпрабоўваючы яго, спыталіся, ці дазволена мужу разводзіцца з жонкаю. Ён сказаў яму адказ: «Што наказаў вам Маісей?» Яны сказалі: «Маісей дазволіў пісаць разводны ліст і разводзіцца». А Езус сказаў яму адказ: «Дзеля жорсткасці сэрца вашага ён напісаў вам гэтую запаведь. Бо на пачатку стварэння Бог стварыў іх мужчынам і жанчынай. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і злучыцца са сваёю жонкай. І будуць двое адным целам. Так што яны ўжо не двое, але адно цела. Таму тое, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае». У доме вучні зноў спыталіся ў яго пра гэта. Ён сказаў ім: «Хто развядзецца з жонкаю сваёю, а жэніцца з іншай, той чыніць распусту у дачыненні да яе. І калі жонка развядзецца з мужам сваім і выйдзе за іншага, чыніць распусту». І прыносілі да Езуса дзяцей, каб ён дакрануўся да іх. Вучні ж дакаралі іх, а Езус, убачыўшы гэта, абурыўся і сказаў ім: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго». І, абдымаючы іх, ускладаў на іх рукі і благаслаўляў. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Дарагія, у чытанні з паслання да габрэяў мы чыталі, што той, хто асвячае, і ты, каго асвячаюць, усе ад адзінага. Мы ўсе паходзім ад адзінага Бога. Так кажа сёння для нас Святое Пісанне. Хоча, каб мы, кожны з нас зразумеў. Святое Пісанне мы павінны разумець. Чаму павінны разумець? Мы павінны чуць, прасіць Духа Божага, каб Дух Святы адкрыў нашыя вусны на Слова Божае, каб Дух Святы адкрыў Слова Божае на нашыя вушы, каб мы не толькі чулі, але пачулі, і не толькі пачулі, але успрынялі Божае Слова і ў нейкім сэнсе зразумелі сэнс гэтага Божага Слова, хоць троху, наколькі это Божае Слова хоча выцягнуць нас на дарогу, якая вядзе да нябеснага валадарства. Бо гэта асноўная мэта, з якою
прапаведуецца Божае Слова. Мы павінны таксама быць не толькі адкрытыя і прасіць адкрыцця Божага Слова, але гэта чыніць павінны з пакораю. Можа, не разумеем да канца таго ці іншага факту Божага Слова, мы павінны таксама маліць Духа Святога, каб наступіў той час разумення, мець у сабе пакору, бо вельмі часта чалавек не разумее гэта ўсё, ён пачынае, як кажуць, супрацьстаяць Божаму Слову. Ён пачынае ісці супраць, а я нічога не разумею, навошта я буду слухаць яго нават. Гэта вельмі такое небяспечная з'ява ў чалавека. Таксама для таго, каб зразумець Божае Слово, чалавек павінен праяўляць пэўны аскетызм жыцця. Калі мы хочам дасягнуць пэўнай той ці іншай мэты, мы не можам дасягнуць гэта так взяць, напрыклад, Божае Слово, чытаць, мы троху вызваліліся хутчэй пачытаць, ці хутчэй штосьці. Заўсёды для таго, каб прачытаць Божае Слово і троху зразумець яго, мы павінны, як Езус Христос сказаць, падрыхтаваць час спецыяльна, бо гэта Божае Слово, на чытанне Божага Слова, час, каб мы маглі прыслухацца, як Христос сказаў, зайсці ў пакой і быць сам насам, у цішыні з Божым Словам. Не тады, калі навокал нас нейкі шум, навокал нас нейкі гам. Можна, конечно, як ты умееш, чалавек, сканцэнтравацца, але перад усім заўсёды прапануецца, каб гэта было такое у цішыні месца, каб слухаць у аскетычны спосаб Божае Слово. Ну і, конечно, мы ведаем, што заўтра, вы, напэўна, чулі, і мы ў аб'явах пісалі, што заўтра святы айцец Францішак прапануе правесці і прапануе ўсім католікам, заклікае ўсіх католікаў учыніць дзень посту і малітвы ў інтэнцыі міра. Мы бачым, што слова пост узнікае ўсё часцей і часцей у жыцці чалавека. І пост гэта не толькі нейкае такое абстрактнае з'ява, але пост гэта рэальнае, тое, што неабходнае для чалавека, аскетычны спосаб жыцця, у сэнсе нават ужывання ежы. Тут паўстае такое, калі мы чытаем галоўныя грахі, мы бачым, ёсць такі грэх неўмеркавання ў ядзе і піцці. Езус неаднаразова гаворыць пра тое, каб, і святы Павал паўтарае, каб не упіваліся віном, бо можа прывесці гэта да граху рознага, то есть каб дбалі, каб слядзілі за сабою, бо гэта вельмі важна для чалавека. Мы ведаем, сколькі грахоў можа наступіць у чалавека з прычыны віна. Але мы таксама ведаем, што калі чалавек, неўмеркаванне ў ядзе, чалавек, які, можам сказаць, абжыраецца, ў нейкім сэнсе пераядае, гэты чалавек не можа з сытым жалудкам ісці і маліцца. Гэта не будзе ніякая малітва, нават працаваць чалавек не можа, нават нешта думаць чалавек не можа. Заўсёды павінна быць нейкае аскетычнае захаванне чалавека ў той ці іншай справе, каб нават за руль чалавек сесці не можа, бо можа наступіць непатрэбныя фізіялагічныя з'явы чалавека, як кажуць, жывот надуўся, вочы заплюшчыліся адразу. Поэтому гэта вельмі так небяспечна. Поэтому таксама, калі мы чытаем, калі мы молімся, заўсёды рэкамендуецца, каб гэта было чалавек падрыхтаваўся і фізічна, фізіялагічна да гэтага, і духоўна,
падрыхтаваўся чалавек. Малітва – гэта адносіны з Богам, гэта не вось так, нешта такое, што ў телефон можам паглядзець у любую мінуту і видим, што телефон нас захоплівае, і мы пераключаемся туды, мы так моцна зацікаўленыя ў любую хвіліну. Тут да гэтага бачым, што чалавеку заўсёды будзе і д'ябал, так і дэман лені, асабліва лені духоўнай чалавека. І он будзе ўсё рабіць, каб перашкодзіць чалавеку у чытанні, каб знеахвоціць чалавека, каб даць чалавеку, не даць настрою чалавеку чытаць асабліва святое Пісанне. І гэта, дарагія браты і сёстры, вельмі важна нам зразумець, што тычыць святое Пісанне. Так ось сёння Христос тлумачыць апосталаў Пісаннем, і тое, што кажа ў пасланні да Габрэў, што мы паходзім ад адзінага, усе ад адзінага, і Христос хоча вытлумачыць сёння кожнаму з нас, што Ён дае нам ласку зразумець Пісанне так, як было ад пачатку. Ён нас перакідвае альбо захапляе нас, каб мы аднесліся не да того перыяда, у якім жывём, у якім пражывае гісторыю чалавецтва, але да пачаткаў гісторыі чалавецтва. Ён вядзе нас на пачатак і гаворыць, вось на пачатку было так і так. Мы ўсе паходзім ад адзінага Богу, бачым, усё стварэнне было ад Бога. І Пан Бог, ствараючы ўсё стварэнне, чалавеку даў магчымасць, каб чалавек выканаў сваю волю свабодную. Бог не сеў і не дыктаваў, вось глядзі, гэтую жывёліну назавеш так, гэтую птушку назавеш так, гэта назавеш так, але чалавек сам даваў імёна усяму жывому, і не толькі жывому, але таксама пэўнаму месцу геаграфічнаму, і кажуць, пэўным гарадам. Мы бачым, што людзі даюць назву. Назва той ці іншай ракі, ці таго ці іншага горада сама па сабе не ўзнікала, а заўсёды ўзнікала з прычыны нейкага чалавека, з прычыны таго, як давалі назву таму ці іншаму месцу. Таксама як назва імёны людзей таксама не ўзнікаюць самі па сябе. Мы даем гэтую назву, імёны таму ці сваім дзецям, мы рэкамендуем, як даць імёны сваім унукам і так далее і таму падобнае, калі нас хто-небудзь за гэта пытае. Пагэтаму Бог дае магчымасць праявіцца свабоднай волі і розуму чалавека ў гэтым. І бачым далей, Пан Бог дае таксама для таго, каб чалавек, як піша, і назваў Адам імёнамі сваімі усякую жывёлу, птушак нябесных, усякіх звяроў палявых, але для чалавека не знайшлося адпаведна яму дапамогы. І бачым стварэнне чалавека, стварэнне жанчыны, то есть адпаведную дапамогу для чалавека. І для гэтага Христос таксама звяртае на гэта ўвагу фарысеяў. Чаму фарысеяў звяртае ўвагу? Бо заўсёды фарысеі, якія не верылі ў воскресенне, прыходзяць і задаюць такія розныя пытанні з падкавыркам Езусу Христу. Ось гэтае пытанне такое было грамадскае, разводу. Паглядзіце, тыя часы 2000 гадоў таму назад, як і сёння гэтае пытанне заўсёды паўстае. Гэта пытанне грамадскае. І выдавалася, як бы Езус не адказаў, сказаў бы так, нельга разводзіцца. А яны яму сказалі бы, а вось Маісей дазволіў. А Маісей, хто ты? Вышэй за Маісея. Ах ты, а Езусу трэба было выйсці з гэтай сітуацыі, ці дазваляю разводзіцца. Ага, як ты дазваляеш, яны бы сказалі, а вось на пачатку Пан Бог так сатварыў. І бачыце, як бы не адказаў на гэтае пытанне, заўсёды гэтае пытанне было бы супраць чалавека. І сёння мы бачым, многія пытанні такія ёсць, і як бы чалавек не адказваў на гэтае пытанне было бы супраць чалавека. Як сёння часамі гавораць, а вось гэтых людзей, якія нетрадыцыйнай арыентацыі, кажуць, сексуальнай арыентацыі, вось што з імі?
І бачым, а што прычым тут людзі? Тут можам паставіць пытанне, і касцёл сёння таксама гаворыць, бо сёння гэта тоже адносіцца да сённяшняга Евангелія. Касцёл адносіцца, чалавек ёсць чалавекам, а грэх ёсць грэхом. І мы павінны гэта разумець. І Христос таксама пра развод гаворыць. Чалавек ёсць чалавекам, а грэх ёсць грэхом. Христос, Бог сатварыў чалавека і даў чалавеку жанчыну, і дваіх адна плоть. Але калі разводзіцца мы не можам, бо гэта адна плоть. Так Бог из-за жорсткасці сэрцаў ваша Маісей вам дазволіў, але ад пачатку так не было. І бачым мужчына і жанчына. І мы ясна павінны разумець, як хрысціяне, але калі звяртаемся да пачаткаў, і на пачаткаў эры, кажуць, чалавецтва быў мужчына, жанчына, не было там нейкіх там не да мужчын, не да жанчын, ці яшчэ там кагосьці там не было, тых лічылі сябе альбо мужчынам, альбо жанчынай лічылі людзі сябе, не лічылі там пасярэдзіне нейкім яшчэ. То есть гэта не паходзіць, вось гэтае, кім чалавек сябе лічыць, гэта не тое, што ён тым і ёсць, дарагія браты і сёстры. Мы павінны гэта ясна зразумець. Святое Пісанне нам, як хрысціянам, ясна пра гэта гаворыць. Чалавецтва, прырода ясна пра гэта гаворыць. І калі нехта штосьці гаворыць інакш, то мы павінны зарыентавацца, для чаго гэтае інакш ідзе. Чаму гэты чалавек так гаворыць? І навошта гэты чалавек так гаворыць? Бо заўсёды тое, што ідзе супраць нейкай праўды Божай, супраць праўды чалавечай, бо заўсёды ёсць людзі зацікаўленыя ў гэтым, альбо іншы, хто ёсць зацікаўлены ў гэтым, каб чалавецтва звесці. Звесці для чаго? Для знішчэння. І гэта мы ясна павінны гаварыць адзін аднаму, ясна павінна быць гаварыць другому. Не згаджацца з грахом. Так, ну што зробі, як часамі думаю, а яны з кім хочуць і што хочуць робіць, гэта ўжо іхняя справа. Часамі так людзі гавораць, ось. Гэта іхняя справа. Не, дарагія браты і сёстры, гэта не можна сказаць ясна і коротка, так нельга рабіць. Так нельга рабіць. Гэтыя людзі павінны задумацца над сваім псіхічным і фізіялагічным станам свайго здароўя. Так нельга чалавек, каб рабіў. Папросту сказаць слова нельга, не можна так рабіць. Хоць бы не можна, а не так, ну хай яны робяць, што хочуць, я не хожу туда, вось гэта іхняя справа. Это значыць, што мы згаджаемся з грахом. І мы можам у гэтую хвіліну, калі камусьці такое гаворым, чалавек можа спакусіцца і сказаць, ну вось, раз хрысціяне так гаворыць, а не дай Бог нейкі ксёндз так сказаў, а не дай Бог яшчэ хтосьці так сказаў. Гэта, як кажуць, справа вельмі важная. І гаворым, як Христос кажа, альбо так, альбо не. Калі гэта грэх, значыць грэх. Калі гэта не, як не можам сказаць, ну вот там гэтых забіць можна, а гэтых забіць не можна. Гэтых можна пабіць, а гэтых не можна пабіць. Калі мы гаворым пра нейкую акцыю, пра нейкі учынак, то мы павінны раз'ясніць добра. Есть людзі, а есть учынак учынкам. Поэтому альбо учынак можа быць добры, альбо учынак можа быць злы. Не можа быць учынак нейтральны. Не можа быць абсалютна. Што кажа Христос, калі чытаем кнігу Апакаліпсіс святога Яна Апастола? Што ён гаворыць пра нейтральны касцёл, пра того, хто не гарачы і не халодны, летні, гаворыць, выплюну такога, нават нічога агульнага мець не хачу з такім нейтральным чалавекам, які не гарачы і не халодны, якому ўсё равно, што навокал тварыцца, якому ўсё равно чалавек грашыць, не грашыць, трэба ясна. Ніхто цябе не дазваляе, як кажуць, не застаўляе крычаць на весь свет пра тое ці пра іншае. Але думку трэба высказаць ясна, альбо так, альбо не, калі хто ў цябе запытаўся. Калі ты знаеш, што, напрыклад, забойства – гэта грэх,
значит сказать, забойство – гэта грех. Так написано ў Святым Пісанні і есть заповедь Божия на гэтую тему. Калі знаеш, што вось той ці іншы ўчынак чалавека, гэта грех, трэба ясна сказаць, гэта грех. Ну нехай пожывуць без шлюба, а што там? Нехай там сабе вот жывуць сколькі хочуць, а што зрабіць, зараз усе так жывуць. Трэба ясна сказаць, не трэба, як кажуць, там бегаць за імі з дубальтоўкаю, што вось там жывуць там як хочуць. Так, але сказаць, што так не можна. Вось гэта нельга так жыць чалавеку. А не, пажыві сабе, хай сабе так будзе. Нельга, значыць, нельга. А потом заламываюць рукі, нема дзяцей, бо нагліталіся таблетак, бо ж не трэба было іх, гэтых дзяцей, мець у гэты перыяд, не хацелі. Ці яшчэ што, а потом арганізм тоже працуе. Не заўсёды, калі чалавек грашыць на, як кажуць, для пользу чалавека. Ён працуе супраць чалавека, калі ідзе грэх у чалавека. Ён працуе супраць асобы чалавека. А потом чалавек разводзіць рукі і думае, а чаму гэта так сталася? А гэтак не павінна. А дзе ж ты, Божа, быў? Ужо потом бегаюць. Ай-яй-яй, што рабіць, што рабіць? Бывае так, што чалавек сам вінаваты, бо грашыў перад гэтым, а потом рукі заламывае. Чаму гэта так вось Пан Бог з ім, так вот Пан Бог з ім паступіў. Дарагія браты і сёстры, усякае бывае, поэтому трэба берагчы свой арганізм, берагчы сваё чалавецтва, бо гэта Божы дар. Як мы сёння бачым з Евангелія, гэта Божы дар для нас. І мы за гэты дар будзем адказваць перад самім Богам, не перад кім, перад Богам. Глядзіце, як цікава гаворыць, што Христос тлумачыць, калі ёсць грэх. І мы яшчэ пытаемся, а вот чи ёсць грэх, чи нема грэха. Пачытай Святое Пісанне, што ёсць грэх. Бачым, таксама прыводзяць да Хрыста дзяцей, каб Христос дакрануўся да іх. Прыводзяць, каб Христос дакрануўся да іх, каб Бог датыкнуўся да гэтых дзяцей, каб яны з Божым благаслаўленнем вырасталі. Вучні, не надо, не трэба вадзіць. Што сёння ў касцёле часамі робіцца? Не датрагивайтеся, ксяндзы, да дзяцей, бо там на вас нешта падумай. Стаіць святар, як мне апавядалі, ужо сколькі гадоў назад, што, говорит, не дай Боже датронешся, як прыходзіць дзіцятка паблагаславіць, нельзя датрагиваться. Ёсць краіны, дзе ввогуле ксёндз павінен рукі, кажуць, узад трымаць, каб хаця не дакрануцца, не паблагаславіць дзіця. Глядзіце, да якога абсурда дашоў гэты сённяшні свет, да якога абсурда. А Христос ясна гаворыць таксама. Трэба чытаць, благаславіў, ускладаў на іх рукі і благаславіў дзяцей. Даваў гэта благаславенне, каб з благаславеннем гэты чалавек рос. Поэтому, дорогие браты и сестры, слухаем уважліва Евангелие, читаем уважліва, глядзім на, як Христос адносіўся да асобаў, і глядзім, як Христос адносіўся да таго, што робяць асобы. І нам усё ў жыцці будзе ясна, дзе ёсць грэх, а дзе нема грэха. Нехай Пан Бог нас благаслаўляе, і Дух Святы нас асвячае. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца усемагутна.
Праз Єсуса Христа, який праз свою крыжовую ахвяру выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім нашаму Айцу у небе патрэбы касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб ён узрастаў у сведчанні еднасці і любові, да якіх яго паклікаў Езус Христус. Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб ён даваў надзею пакрыўджаным і нёс святло веры ўсім людзям. Цябе просім. Молімся за дзяржаўных кіраўнікоў, каб яны умела праводзілі дзяржаўную палітыку дзеля дабрабыту усяго грамадства. Цябе просім. Молімся за сужэнствы нашай парафіі, каб ахвяраваная ім сакраментальная ласка ўзмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Цябе просім. Молімся за памерлых, за якіх складаецца гэта найсвяцейшая Эўхарыстыя, за памерлую Марыю і Эдварда Выростка, за памерлага Рамана Казацкага, за памерлых Марыю Антона Бурдукевіч і ўсіх памерлых сям'і Бурдукевіч, Гівойна, Бычынскіх, Папкоўскіх, Сідаренка, Булаш. Нехай Пан Бог адарыць іх радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Прашу Божага благаслаўлення ў асабістым і у працоўным жыцці кожнаму нашаму ахвярадаўцу. Нехай Пан Бог благаслаўляе іх. Я дзякую таксама ўсім, хто дапамагае сваёй працаю нам пры парафіі, але таксама асаблівым чынам дзякую за працу пры раскопках старога касцёла, гістарычнага касцёла. Дзякую за ўсё, што прыходзіць на дапамогу, калі звяртаюся па гэта. Дзякую вам таксама за вашыя ахвяраванні на гэтую справу. Пастараемся, каб капліца на гэтым месцы, каб гэтае месца сакральнае для нас, гістарычнае для нас, было зазначана як месца святое, каб паўстала там капліца, дзе мы аддавалі бы і далей, як нашыя продкі, хвалу Богу усемагутнаму. Цябе просім. За ўсіх людзей церпячых несправядліва асуджаных, за людзей, якія церпяць ад стыхійных бедстваў, нехай Пан Бог дасць ім суцяшэнне, вытрываласць у пробе, у выпрабаваннях, якія яны атрымалі ад жыцця. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб наш удзел у святой імшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты нам ніколі не адмаўляеш у сваёй дапамозе. Учыні, каб мы заўсёды звярталіся да Цябе, як да нашага Айца, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Все
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобою самим ахвяру, освяти нас, просвятые таямницы, у яких мы, Твои слуги, удельничаем, исполни у нас святую справу откупления праз Христа, Пана нашего. Амин. Пан з вами, угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста, Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімогутний, неба і земля, полная хвалы Твоей, осана на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осана на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Попра Сына Твайго, Пана нашага Иисуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно збираешь народ свой, каб ад усходу сонца и до заходу складаў імені Твоему чистую ахвяру. Тому ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос и спаслаў на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя ў хвале. Пане, успоминаючи збаўчую муку Твоего Сына, так само Его цудоўнае воскресение и в небаўшэсці, чекаючи другого прыстя, с падзякаю складаем Табе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего касцёла и прими его як ахвяру, якой Ты пожадаў быць умилостивлены.
Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе усьому свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво съеднай с собою всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и усих, кто у ласці Твоей дышал с этого свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи Богу збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али спал нас со злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя, Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала на веки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью. Який живеш и владариш на веки вечные, супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою, и Духа супокой с тобою. Это поєднання тела и крови Пана нашего Иисуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючи його, досягнути життя вічного. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликані на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Один есть хлеб, одно тело вы многие, бо все мы маем удел в одном хлебе. Хліб найтішейший, огорнись своїм мовчанням, скрим'янів білий гостиї, замяли мою тімру. Хліб найтішейший, огорнись своїм мовчанням, скрим'янів білий гостиї, забяли мою тібру. Огарні мені, каб як ти стався хлібом. Огарні мені, каб як ти стався хлібом. Бо благослови я хліб поділи, поміж тими, хто прагне. Поблагослови я хліб поділи, поміж тими, хто прагне. Хліб найтішейший, огорнись своїм мовчанням, скрим'янів білих гостиї, забяли мою тімру. Хліб найтішейший, огорнись своїм мовчанням, скрим'янів білих гостиї, забяли мою тімру. А кришинки тия, які я застануться, а кришинки тия, які я застануться, роздай тим, хто не вірить у своєму прагненні, роздай тим, хто не вірить у своєму прагненні. Хліб найтішейший, огорнись своїм мовчанням, скрим'янів білих гостиї, забяли мою тімру. Тобі хор аньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Тобі хор аньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава і честь, алілуя, алілуя, алілуя. Слава і честь, тобі хор аньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Тобі хор аньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому.
всемогутный Боже, учини кабу делу гэтым сакраменте наталив голод и прагу наших душаў, и учини у нас подобными до Христа, якого мы приняли, який живе и владарить на веки вечные. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Сядьте, коли ласка. 7 кастрычніка, заўтра ў панядзелак, успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Ружанцовай. Як я ўжо ўзгадаў, 7 кастрычніка папа Францішак абвясціў дзень малітвы і посту, інтэнцыі міру ва ўсім свеце. У нашым касцёле заўтра ў панядзелак з 10 до 17 гадзін адбудзецца адарацыя Найсвяцейшага сакрамента. То есть она распачнецца после імшы адразу на 9 гадзін. 9 гадзін раніцы будзе выстаўленне, і з 10 гадзін ружанцовыя колы, у нас іх дастаткова. Начиная ружа беззаганнага зачацця Маткі Божай, потом ружа в 11 ружа Маці Божай Суцяшэння, в 12 ружа Святой Тэрэсы Дзіцятка Езус, 13 ружа Маці Божай Страбрамскай, от 14 гадзін ружа Маці Божай Люрд, от 15 ружа Маці Божай Шкаплернай, от 16 ружа Слугі Божага Айца Фабіяна. І от 17 гадзіны апостольства дапамогі душам чысцовым. Хто можа прыходзіць, і калі хто можа, в які час прыходзіць, калі ласка, прыходзьце. Это не значит, что вось толькі ружа моя молилась, я помолился часок і дышу, колькі можам молиться, молимся. Вось, таксама гэта расклад на дошцы аб'яў есть і ў чаце. Ну, хто можа, конечно, з ружаў, есть тыя, хто працуе і не можа цэлы дзень прыйсці, ну, ўжо это іншая справа. Але, калі ласка, і молитва, і ружанцова молитва можа быць прыватная, і пост, гэта такая справа, таксама прыватна пастараемся сур'ёзна падысці да гэтай справе супакою, каб вымаліць у Бога ласку супакою на зямлі. Бо так святы Айцец бачыць, што супакой вельмі моцна загрожаны, што небяспека есть, розная небяспека. Людзі, якія кіруюць дзяржавамі, для іх дзяржава гэта чуць ли не прыватны падворак і становіцца часамі, гэта вельмі небяспечна. Вельмі небяспечна, поэтому, дорогие, молимся за гэта ўсё, каб чалавек зразумеў, што жыве часова на гэтай зямлі, і кожны чалавек стане перад Панам Богом. Поэтому закончваецца ўсё і адарацыя, і ўсё святой мшой 18 гадзін. Не забываем, что месяц кастрычнік – это ружанцовы месяц. Кожны дзень пасля вячэрняй імшы у нас выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і молимся на святым ружанцы. Святая імша нас заўсёды у стоўбцах у 9 і ў 18 гадзін на працягу усяго тыдня найбліжэйшага. І ў нядзелю як заўсёды. 12 кастрычніка ў наступную суботу у суботу от 18 гадзін адбудзецца набажэнства ў гонар Слугі Божага Айца Фабіяна. У суботу у нас імша ў 19:00. Поэтому і будзе на працягу года так. Поэтому падчас імшы будуць прачытаныя просьбы, падзякі, якія складаем у скарбонку побач з рэліквіярыем Слугі Божага. І будзем маліцца на ружанцы, будзем маліцца малітвы пра заступніцтва Айца Фабіяна. Асаблівым чынам запрашаю да ўдзелу ў гэтым набажэнстве ўсіх нашых парафіянаў, асабліва ружу Слугі Божага Айца Фабіяна. Будзе вельмі цудоўна, калі вось члены ружы будуць весці гэтае набажэнства. Я хачу падзякаваць вам за вашыя ахвяраванні, якія складалі па маёй просьбе, маяму закліку і на справу вітража. Я так часткова таксама даў у задатак тое, што было складзена.
А таксама дзякую за тую дапамогу цэглы, каб купіць. Мы купілі цэглы, цэлую машыну. Гэта 20 паддонаў цэглы, якую нам павінна дастаткова для справ. Вельмі добра, што цэгла, знаеце, дождж ідзе, а цэгла яна закручаная у плёнку, поэтому тут спакайней. Я дзякую тым, хто прыходзіць дапамагаць, дапамагалі, прыходзілі, каб расправіцца, ну, не можам так сказаць, з дрэвамі. Там былі 2 дрэва, такія 2 клёна. Ну, этот укс, я іх заўсёды путаю. Камунхоз, карацей, іх я атрымаў дазвол, мы іх спілавалі, гэтыя дрэвы, але прыйшлі нашы парафіяне і упарадкавалі гэта ўсё, каб быў парадак. І таксама дапамаглі нам у пятніцу, прывезлі троху бетону, каб зрабіць ступенькі у падвалы, які мы выкапалі, каб адтуль можна было ачысціць, каб можна было хадзіць, ачышчаць гэта ўсё, можна было працаваць. І спадзяюся, можа, дажджу перастане, мы там будзем пэўныя працы паводзіць і па умацаванню сцен, і каб заліць таксама жалезабетонную пліту над усім гэтым аб'ектам. І на гэтым мы закончым, то есть закансервіруем наш аб'ект. Дзякую вам за дапамогу. Няхай Пан Бог благаслаўляе, і за ахвяраванні таксама. Хачу таксама зазначыць, што каб дзеці хадзілі на катэхезу. У гэтым годзе у нас катэхеза ў суботу, вядзе сестра Мір'ям і вядзе таксама сестра, забыў, як Віргінія. Да. Вы знаеце яе, прыходзьце, калі ласка, дзеці, задбайце, бацькі, каб дзеці прыходзілі на катэхезу. Катэхеза не закончваецца, то есть до першай камуніі прыступілі, і дзеці прапалі. Але пастараемся ўсім прыходзіць, усім. Расклад ёсць у нас і на дошцы аб'яваў, і у нас есть на вайберы таксама. Дзеці могуць, і хто мае добры голас і слух, записвацца на хор да пані арганісткі, пані Валенціны. Гэта вельмі так добра, калі ось у нас асабліва вечарам спяваюць вельмі прыгожа. І таксама ось дзеці вучацца спяваць, і на будучыню уже, кажуць, есть людзі, которые не толькі ў нашым касцёле, а дзе б не былі, кажуць, могуць удзельнічаць у праслаўленні Бога. Хто спявае, той 2 раза моліцца. Гэта словы святога Аўгустына. Я хачу таксама запрасіць, хто можа прыходзіць на раскопкі, там далей зрабіць парадак. Ну, парадак можна рабіць і зараз, таму што трэба ўнутры там зрабіць, павыносіць тое, што мы там троху і тынк збівалі, і там пэўныя працы праводзілі ўнутры, там закрыта, поэтому спакойна можна там працаваць, то есть там дождж не пападае, там можа якая капля пападзе, ну гэта, як кажуць, там спакойна можна працаваць у падвалах, дзе нашы раскопкі. Запрашаю. У ларку ёсць часопіс Аве Марыя, можа там пару, і таксама часопіс Наша вера. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Шадліка міражи.
Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и навеки вечные. Аминь. Молись за нас. Мария, ты королева войнула, безгрешная, непереможная взмаханье, снишаешь ты стародавняга змея, тобі без конца доверяем, тобі без конца доверяем, тобі без конца доверяем. Мария, ты королева анёлов, безгрешная, непереможная взмаханье, снишаешь ты стародавняга змея, тобі без конца доверяем, тобі без конца доверяем, тобі без конца доверяем. Найсвятейший сохран, сейчас песенку, да? Вот, она как раз открылась. Тыю скалою моего избавления, Тыю заслоной моей, Тыю надея мое натхнение, я живу только тобой. Верю я тобі, Иисус, назавжди любов твоя. Сутешение, да? Сутешение